інтэлектуальны глянец для падлеткаў. А цяпер даем слова намесніку галоўнага рэдактара часопіса «Бярозка», пісьменніку, перакладчыку Генадзю Аўлазіку. Добрый день. Я не буду рассказывать про «Бярозку». Я просто прачытаю тры сваіх вершы дзіцячых. Вот тут публіка дарослая. Першы верш называется «Маша и каша». Я буду читать. Наша Маша ела кашу, накормила кашей Маша, носик, ушки, вочки, кругленькие щечки, и свою сукенку, и в буфете стенку, табуреты, дзверы, татавы паперы, братикавы боты и кота Вуркота. Вось якая Маша, не шкадуе кашы. Добрая девочка. Ну, З сонейкам вас. Маладосць — гэта рамантычнасць таемнага і далёкага. Ноч ступае мяккімі лапамі. У травінак ламаюцца пазваночнікі. Усе зубы у ночы малочныя, усе вочы хапаюць лямпамі. Кіпцюры у ночы сталёвыя, не схавацца за тонкімі сценамі. Усе зубы цікавяцца венамі, усе вочы насыцяцца стогнамі. Ты святы ці звычайны п'яніца, усё роўна чакай кожным вечарам, падрыхтую для яе каву з печывам, каб дажыць да аўсянка раніца. Маладосць — гэта пошукі ўласнага шляху сярод свайго сёння і учора.